Александр Лукашенко сустрэўся з дэпутатам Вярхоўнай Рады Украіны Яўгенам Шаўчэнка. Гэтая сустрэча выдаецца прапагандай за міждзяржаўнае спатканне на высокім узроўні. А ў Кіеве скандал. У партыі «Слуга народа» заявілі, што гэтае спатканне, цытата, «асабістая ініцыятыва дэпутата». Ён не прадстаўляе Украіну. Канец цытаты. Пасля вяртання з Менску фракцыя будзе патрабаваць тлумачэнняў, бо для афіцыйнага Кіеву Лукашенка не з'яўляецца легітымным. Пакуль Лукашенко ладзіць прыватнае спатканне, Святлана Ціханаўская праводзіць спатканні на сапраўды высокім узроўні. Напярэдадні сустрэча з амбасадаркою ЗША Джулі Фішер, сёння з польскім амбасадарам Артурам Міхальскім. І менавіта Ціханаўская ўзначаліла беларускую дэлегацыю на паседжанні Еўранэсту, парламенцкай асамблеі дзяржаваў Еўразвязу ды дзяржаваў, якія ўваходзяць у праграму «Усходняе партнёрства». І хто тут прэзідэнт? Вітаю спадарства, студыя Белсат, жывы эфір. Будьце з намі. Беларусь представляли не представители режима, а представители демократического гражданского сообщества. Есть еще в Украине люди, которые уважают Беларусь. Нормализация ситуации в проблемных точках Украины, прежде всего на Донбассе, зависит только от Украины. Галоўная ідэя была дыскусіі, якая роля от новой Беларусі могла б быць у рэгіёне. Мы же выходили и говорили свою точку зрения всего лишь. За это судить людей, только в нашей стране, наверное, такое возможно. Хоть и несправедливо, но я очень довольна, что дочка наконец-то на свободе. Менскі гарадскі суд разгледзеў сёння апеляцыю пракуратуры і адхіліў яе. Пракуратура выглядала на тое, што патрабавала большага выраку, бо ёй падавалася, што гэты вырак суда Маскоўскага раёну надта лагодны. Гаворка пра справу 0 праміля журналісткі Кацярыны Барысевіч. 2 сакавіка суд прызнаў журналістку вінаватай у разгалашэнні медычнай таямніцы ды асудзіў журналістку на паўгода зняволення, а таксама да штрафу 100 базавых велічыняў. Гэта Кацярына Барысевіч паінфармавала грамадскасць, абапіраючыся на медычную дакументацыю, што забіты Роман Бандарэнка не быў п'яны, як спрабавалі падаваць улады і дзяржаўная прапаганда. Цяпер палітзняволеная Кацярына Барысевіч мае выйсці на волю менш як праз месяц, 19 траўня. Этого вообще не должно было быть. То есть изначально ни задержание, ни уголовного дела, ни приговор. Потому что Катя ни в чем не виновата. Но хотя бы то, что не ужесточили приговор, это уже, конечно, для нас, для Катюши, для родителей ее, для всей семьи это огромное облегчение. Кажется, у нас в стране уже ничему не принято удивляться. Я, в принципе, была, наверное, готова к любому развитию событий. Но, естественно, после этого приговора я испытала некоторое облегчение, как бы это ни звучало парадоксально в этой ситуации. Но мы рады, что хотя бы 19 мая Катя будет на свободе. Как минимум мы рады, что апелляционный процесс прокурора не удовлетворен, скажем так. Более вероятно, что оно все-таки пока останется в Жодино до 19 мая, по той причине, что этап длится, сам этап только около недели, и еще около 3 недель карантин в доме или в колонии. Поэтому я все-таки полагаю, наверное, не будет смысла ее направлять на такой короткий срок. А ўжо цяпер пра гэтую справу паразмаўляем з Барысам Гарэцкім, намеснік старшыні Беларускай асацыяцыі журналістаў з намі на відэасувязі. Вітаю. Добрый вечер. Спадару Барыс, вельмі дзіўная сітуацыя. З аднаго боку радасная навіна, але з іншага Кацярына Барысевіч, журналістка Тутбаю, правядзе за кратамі паўгода. Мы сёння неяк так радуемся таму, што больш не дакінулі. Вельмі абсурдна выглядае.
Я цалкам згодны з Маринай Золатавай. Ніякага затрымання, ніякай справы і быць не павінна была, але сапраўды сёння многія калегі успешаныя просто таму, што наша беларуская сістэма, яна працуе так, што калі пракуратура ўжо падала нейкі пратэст, то была вялізная верагоднасць павелічэння тэрміну, і вот гэты пратэст, які сёння разглядаўся, ён реально выглядаў як проба накінуць там яшчэ дадаткова год ці 1,5 года Кацярыне Барысевіч. Можа быць, гэта праверка нерваў. Я разумею стан Кацярыны, которая ўжо амаль палову года ў турме, і цяпер над ёй зноў адбываецца чарговы судовы працэс. І напэўна, гэта вельмі такое непрыемнае адчуванне, да, калі ты ўжо атрымаў палову года і ўжо адлічваеш дні назад до вызвалення, а тут тебе могуць накінуць яшчэ год там ці 1,5. Але Беларуская асацыяцыя журналістаў па-ранейшаму асуджае гэты прысуд, бо ніякага прысуду, ніякай віны за Кацярынай няма абсалютна. Яна ні ў чым не вінавата, і мы па-ранейшаму патрабуем вызвалення усіх калег. 12 наших калег цяпер у няволі, і все яны павінны быць вызваленыя, а не атрымліваць там нейкія прысуды, штрафы, тэрміны. Абсалютнае вызваленне павінна быць і ў гэтай справе, і ва ўсіх іншых. Спадару Барыс, мы цудоўна ўсе ведаем і разумеем, што з правасуддзем сённяшні вырак і вырак мінулы не мае нічога супольнага. Што загадалі, што напісалі, тое суддзя па сутнасці зазвычай агучвае. Чаму менавіта такі вырак, як мяркуеце? Можа, учорашнія амерыканскія санкцыі, якія агалосіла спадарыня амбасадар Фішер, ужо ўсё ж такі пачынаюць працаваць? Я не думаю, што это неяк звязана з санкцыямі. Увогуле ў справе Кацярыне вельмі шмат такіх невядомасцяў і падводных камянёў. Нагадаем, што і затрыманне Кацярыны Вечаровай і Ператрус, і СІЗА КДБ, здавалася б, прычым тут па гэтай справе СІЗА КДБ можа быць, таксама ў гэтай справе верагоднае, неверагоднае тое, што это ввогуле першы выпадак, калі журналіста караюць за разглашэннем медычнай таямніцы. Гэты артыкул прадугледжвае, што чалавек павінен быць звязаны нейкай таямніцай. Журналістка ніякай таямніцай звязанай не была. Але сённяшні вырак, ён яшчэ чарговую загадку у гэты судовы прысуд дадае в гэтую судовую справу, таму што звычайна ў Беларусі колькі пракурор просіць, толькі суддзя і дае. І чакалася, што вось нейкі такі моцны прысуд, 2-3 гады Кацярына магла атрымаць яшчэ там, у судзе Кастрычніцкага раёну, дзе это разглядалася ў першай інстанцыі. Там мы нечакана атрымліваем палову года, пачынаем адлічваць уже дні да вызвалення, а цяпер гэта пытанне зноў было падважана, так скажем, выпрабаванне чарговае. І наступнае пытанне, наступны сакрэт у гэтай справе, як будуць вызваляць Кацярыну. Яна мусіць выйсці 19 траўня, але абсалютная большасць калег схіляецца да таго, што улады будуць рабіць все магчымае, каб не атрымалася нармальнай сустрэчы. Цяпер яна ўжо, безумоўна, многія калегі паедуць туды і сустракаць, але як і ў справе з Хіжанковай і многімі людзьмі, которые былі за кратамі, я не выключаю, што ўлады яшчэ паздзекаюцца, і 19 траўня мы яшчэ будзем шукаць Кацярыну і шукаць магчымасці з ёй сустрэць. Як бы не здзекваліся, ўсё ж такі знойдзем і сустрэнем, і, напэўна, будзе шмат да гэтай справы увагі. Спадар Барыс, яшчэ хацеў парушыць іншае пытанне. Рэпарцёры без межа апублікавалі індэкс свабоды прэсы. Беларусь ізноў у стабільным падзенні, на 158-м месцы са 180 краінаў, і самая небяспечная краіна ў Еўропе для журналістаў. Што з гэтым можна сёння рабіць, і ўвогуле зрабіць нічога не можам? А это насамрэч праўдзівая рэальнасць, жахлівая, страшная, але абсалютна праўда. Яшчэ колькі гадоў таму вось такой чорнай плямай в еўрапейскім кантыненце была Украіна за кошт таго, што на Донбасе
ішла вайна, і там насамрэч журналісты атрымлівалі раненні і цярпелі менавіта ў гарачай кропцы. Цяпер такой гарачай кропкай насамрэч стала Беларусь, дзе журналіст, калі выходзіць на заданне, ён абсалютна не можа быць упэўнены ні ў чым. У сваіх правах, у тым, што ён можа выконваць нейкае журналісцкае заданне, што яго не затрымаюць, што яго не пасадзяць па адміністратыйным артыкуле ці па крымінальным, што стрэльнуць в гумовай кулі, в яго ці не стрэльнуць. Сапраўды для журналістаў наша краіна, на жаль, вельмі на жаль. І, можа быць, камусьці уладам не падабаецца гэта азначэнне рэпарцёраў без межаў, но нам оно яшчэ больш не падабаецца. І всем калегам абсолютно не хотелось бы, каб Беларусь была такой вот чорнай плямай. Ну, але ўлады зрабілі нашу краіну вось такой чорнай плямай для журналістаў. І вот звычайна Беларусь пералічваецца там, рэпарцёры без межаў пералічваюць нашу краіну сярод многіх праблемных такіх, да, ачагоў. У гэтым годзе Беларусь вынеслі нават у такі самы галоўны кароткі тэкст, дзе падкрэсліваецца увага, што вот прямо в самым цэнтры еўрапейскага кантыненту ёсць краіна, дзе ёсць сапраўдная праблема са свабодай слова і змезе. Гэта вельмі важна. Я вельмі в прынцыпе ўспешаны, што калегі не забываюць пра беларусаў, пра Беларусь, пра нашы праблемы. Важна, каб нашы праблемы гучалі на такім узроўні. Але з іншага боку, медыакрытыка зрабіла таксама апытанне нашых калегаў сярод працаўнікоў медыагаліны. Больш за палову думалі пра выезд з Беларусі пасля жнівеньскіх падзеяў леташніх. Улады, канешне ж, не надта перажываюць. Ім бы, напэўна, вельмі хацелася б, каб усе журналісты з'ехалі, і тады б не было ніякай праблемы. Але гэта жахлівы пераслед, гэта затрыманні, пагрозы свабодзе, жыццю, уласна кажучы, незалежных журналістаў. Як працаваць у такіх умовах і што можна парадзіць нашым журналістам, якія і цяпер знаходзяцца ў гэтых небяспечных умовах? Ну, парадзіць можна толькі сіла, эмоцыі, прафесіяналізма, адданасці. Гэта тое, што трымае всіх белсатаўцаў, всіх журналістаў недзяржаўных медыа. Цяпер у Беларусі сапраўды вельмі цяжка і абсалютна незразумела, як працаваць. А заўтра так званая верхняя палата беларускага парламента Савета Рэспублікі будзе разглядаць чарговы пакет законаў, дзе ёсць і закон аб СМІ, і зноў нам пагаршаюць вельмі сур'ёзныя умовы. Як працаваць? Ну, праўдзіва працаваць, рабіць сваю справу. Толькі гэтым журналісты могуць паказаць сваю якасць, паказаць сваю адданасць. У журналістаў няма гумовых дручкоў, там якіх-небудзь там ці кратаў, ці кайданкаў. Наша праца – гэта свабоднае слова і прафесійная журналістыка. І ўсім калегам, і ўсім белсатаўцам за гэта вялізны дзякуй. Дзякуй за добрыя словы ад імя ўсіх калегаў. Але вось галоўны рэдактар газеты «Інтэкспрэс» Уладзімір Янукевіч спрабаваў працаваць праўдзіва, атрымаў папярэджанне ад пракуратуры за інтэрв'ю са Святланай Ціханоўскай. То бок дзяржава ад медыяў чакае таго, што робіць дзяржаўная прапаганда, толькі усхваляць Аляксандра Лукашэнку і паказваць тое, што ён зрабіў, і ніякая крытыкі абсалютна. Але хіба немагчыма працаваць сёння ў такіх умовах? Я не ведаю, можа быць, дзяржаўныя журналісты прывыклі працаваць, паказваючы цалкам аднабаковую карціну, да? Яна ў іх з года ў год атрымліваецца акурат аднабаковая. Ну, але недзяржаўныя медыа, яны захавалі прафесіяналізм, нягледзячы на вот этот весь страх, на все, што адбывалася, да, цягам апошніх месяцаў. Калегі недзяржаўных медыа сапраўды на вельмі высокім прафесійным узроўні захаваліся і паказваюць карціну і крытычныя матэрыялы, інтэрв'ю. І я ведаю, што калегі з «Інтэкспрэса» будуць абскарджваць гэта папярэджанне. Не ведаю, наколькі удала і наколькі в сённяшніх рэаліях гэта удасца, але праца ідзе, журналісты працуюць, і здымаю капелюш перад кожным калегам, хто цяпер поле, хто цяпер рэдагуе матэрыялы, выводзіць в эфір. Гэта сапраўды важная і адказная праца.
Дзякуй за гэтую размову. Барыс Гарэцкі, намеснік старшыні Беларускай асацыяцыі журналістаў, быў маім і спадарства госцем, а пра сітуацыю ў Беларусі на паседжанні Еўранэсту распавяла сёння і Святлана Ціханаўская. Яна ўзначаліла беларускую дэлегацыю на пляцоўцы, якая аб'ядноўвае дзяржавы Еўразвязу ды ўсходняга партнёрства. Афіцыйны Менск удзельнічае ва ініцыятыве толькі на экспертным узроўні. Дэлегацыя дэмакратычных сілаў была адзінаю. Святлана Ціханаўская заклікала адмяніць візы для беларусаў ды абвесціць пакет макрадапамогі для дэмакратычнай краіны. Беларусь стоит на повестке дня в Евросоюзе, и это было очень важное мероприятие, эта встреча. И что немаловажно, что Беларусь представляли не представители режима, а представители демократического гражданского сообщества. В своей речи я рассказывала о ситуации в Беларуси, о репрессированных, о том, что у нас уже 354 политических заключенных, эта цифра постоянно растет. Говорили о возможности отмены визового режима для Беларуси для въезда в Евросоюз, а также о студенческих образовательных программах. И также я акцентировала внимание на том, что нам необходимо сотрудничать со странами Евросоюза, с нашими странами-соседями, а также со странами-членами Восточного партнерства. Спадарства, яшчэ адна вельмі важная справа з горадні і справа, якая мае таксама даўнюю гісторыю. Анастасія Каламейчанка напісала пост, неяк выказалася і была асуджаная на 1,5 года хатняй хіміі. А ўсё за тое, што абражаную пачулася ў гэтай гісторыі нібыта Дар'я Бандарчук, супрацоўніца АМАП. І ўжо цяпер з намі на відэасувязі Анастасія Каламейчанка з горадні. Вітаю, спадарня Анастасія. Здравствуйте. Спадарня Анастасія, што здарылася? Чаму вы, маці дваіх дзяцей, атрымалі 1,5 гады хіміі хатняй? За які пост у интернете? Этого поста лично у меня его не было. То есть где они его взяли, этот пост, я не знаю. Сохраненных... Вы не маеце да гэтага поста ніякага дачынення. А што гэта за пост? Пра што ідзе гаворка? Там был репост Дарьи, когда она избила женщину. И поверх репоста там было написано репост, поиск и нецензурное слово. То бок, атрымліваецца, супрацоўніца АМАПу, вось гэта гісторыя, разам са сваёй напарніцай збівала 55-гадовую жыхарку горадні Марыну Палікарпаву. Яе затрымалі 9 жніўня, і тады яе збілі. Сярод вось гэтых амапавак была Бандарчук. Пазней на Палікарпаву завялі крымінальную справу і судзілі. Суддзя Руслан Гурын прызнаў яе тады вінаватай, прызначыў пакаранне 2 гады хатняй хіміі. Атрымліваецца, што не амапаўку за збіццё пакаралі, а пакаралі збітую жанчыну. Цяпер вы вось гэты пост перапосцілі, пабачылі ў інтэрнэце. Таксама вы асуджаныя на 1,5 гады хатняй хіміі. Але увогуле у судзе вось гэтая Дар'я Бандарчук, яна з'явілася, яна нешта казала, чаму яна пачулася абражанаю? На самом деле Дарья Бондарчук, да, она была на суде. Я хочу сказать, что она молодец. Она молодец в том плане, что она не затребовала моральный ущерб. Наверное, если бы было это возможно, то она забрала бы вообще, то есть все, то, что было на меня, вот на это уголовное дело. А так, больше ничего не могу добавить. Але ўсё ж такі яна не патрабавала маральнай шкоды ў сэнсе грошай не патрабавала, але 1,5 Да, гады... она не потребовала, просто... В связи с тем, что у нас происходит в Беларуси на самом деле, то есть против режима ты не пойдешь никуда. Возможно, она точно такая же заложница этого же режима, она ничего не может сделать. То бок вы оправдываете амапаўку, которая сбивала женщину? Я не оправдываю ее, я вообще не знаю ее на самом деле. То есть эту Дарью. Я ее видела первый раз. А при Я могу сказать, как она себя вела на суде. Что она казала на суде?
она не имеет претензий ко мне. То есть все на усмотрение суда. І суд вырашыў у гэтай сітуацыі, што 1,5 гады хатняй хіміі. Да. Атрымліваецца, што дзяржава можа зрабіць усё з грамадзянамі сёння. Конечно. Як вы будзеце адбываць гэтае пакаранне? Ці вам нехта будзе дапамагаць, бо выйсці з дома цяпер вы можаце вельмі абмежавана хіба? Да, я могу выходить, я еще не знаю, вот у меня сегодня еще не вступил приговор в силу, то есть сегодняшний день не считается, завтрашнего дня отсчитывается 10 дней, и через 10 дней, если мы не подаем на апелляцию, то приговор вступает в силу. Плануеце падаваць на апеляцыю? Ну, конечно. Ці у вас ёсць каму дапамагаць, ці можа патрэбная нейкая дапамога? Ну, на данный момент, то есть еще когда велось уголовное дело, оно велось 5 месяцев, я пыталась устроиться на работу, но у нас не берут на работу. Чаму? Не берут, потому что на мне висит уголовное дело, то есть еще было вот оно только в рассмотрении, я не знаю, как они узнают, но уголовное дело присутствует. И не особо кто-то хочет брать на работу. Ёсць крымінальная справа, ёсць 1,5 гады хатняй хіміі, але пры гэтым апраўдваеце Дар'ю Бандарчук. Как есть. Вось такія беларусы талерантныя і цярпялівыя. Ці яшчэ доўга будзеце цярпець гэта ўсё? Мы не знаем, то есть, ну, никто этого не знает. Было бы хорошо, чтобы все уже скоро закончилось. Ці гэты судовы вырак, гэты суд нейкім чынам змяніў ваш погляд на тое, што адбываецца ў краіне? Никак он не изменил. Я видела все, что происходило с августа. И, ну, я видела своими глазами, у меня задерживали мужа. Ну, я видела, какие люди выходили. Ну, я это видела своими глазами, что это не просто там разукрашенные какие-то. Ну, я видела побои, я видела это все. І пагэтаму такія выракі нічога змяніць не могуць. Дзякуй вам за ваш каментар. Анастасія Каламейчанка, асуджаная на 1,5 года хатняй хіміі з горадні. Але спадзяемся, што яшчэ, можа, апеляцыя нейкім чынам дапаможа. Дзяржаўная прапаганда тым часам хваліцца ледзь не міждзяржаўнаю супрацай. Александр Лукашенко прыняў дэпутата Верхоўнай Рады Украіны, прадстаўніка праўладнай партыі «Слуга народу» Яўгена Шаўчэнку. Гэта была выключна прыватная ініцыятыва самога Шаўчэнкі. А таму, як заявіў намеснік кіраўніка фракцыі «Слуга народу» Александр Кананенко, гэта расцэньваецца як інцыдэнт і будуць патрабаваць тлумачэнняў пасля вяртання Шаўчэнкі на радзіму. Пры гэтым прагучалі і зусім не нейтральныя словы ад Лукашэнкі, які абвінаваціў Кіеў у вайне ва Ўкраіне. Мы не будем лоб в лоб по каким-то вопросам сталкиваться с Украиной и вести себя неприлично. Ну, где-то мы вынуждены будем реагировать, если уж дальше некуда. Но мы не хотим плохих отношений. Вы что, считаете, что работа трехсторонней группы – это подарок Лукашенко? Да нет. Тогда попросил президент Порошенко, Путин, все согласились, что да, это в Минске, это близко. Обеспечивали все, что только украинцы хотели. Говорят, в другое место желание перенести. Да ради Бога. Если уже проверили эти все высказывания. Если Украине это выгодно и пойдет на пользу, мы будем только приветствовать. Но я не понимаю, зачем ехать за 3-9 земель, зачем это делать? Это чисто политическое вакханалия. Но поверьте, мы особо не паримся по этому поводу. Просто жаль Украину, что вот этот процесс может затянуться или вообще разрушиться. Этого делать не нужно. Спатканне Яўгена Шаўчэнкі з Лукашэнкам ужо заўважылі у Кіеве, і з намі на сувязі наша кіеўская корэспандэнтка Марына Ступак. Вітаю, Марына. Вядома ўжо, што не ўсё ў Кіеве так салодка, як падаюць у Менску. Якія падрабязнасці?
Добрый вечер. Да, визит украинского народного депутата Евгения Шевченко к Александру Лукашенко вызвал возмущение в украинском сегменте Facebook. Пользователи, после того, как стало известно о встрече, пользователи, которые комментируют эту ситуацию, то, что читала я, начали задаваться вопросами, кто вообще Евгения Шевченко туда отправил, это была все-таки частная встреча или государственная, и с какой целью он вообще туда поехал. Вероятно, справедливо, что критика и вопросы были адресованы к президентской фракции «Слуга народа», в которой состоит народный депутат, мол, согласовывал ли он эту поездку с руководством фракции и президентом, потому что, напомню, Украина на официальном уровне не признает Лукашенко легитимным президентом Беларуси. Я зачитаю пост моего коллеги Андрея Кузакова по этой теме. Если украинский парламентарий летит в другую страну и его рядового избранника принимает сам президент, значит, он туда полетел как посланник с какой-то целью. Любопытно, с какой, и еще вопрос, кто его послал. А вот что предположил бывший депутат Игорь Мосейчук. Если промолчат и не исключат его из фракции, значит, давали Шевченко добро на встречу с Лукашенко. Чуть позже появилась и реакция фракции «Слуга народа». Глава политсила Александр Корниенко осудил действия Шевченко. Он сообщил, что фракция будет требовать от Шевченко объяснений. Сам Евгений Шевченко, комментируя произошедшее в эфире одного из украинских телеканалов, сообщил, что он не собирается отчитываться, исключения из фракции не боится и, более того, готов за это даже спасибо сказать. И также он сообщил, что докладывал руководству фракции о том, что будет ехать к Лукашенко, на встрече с которым, по его словам, они обсуждали, как наладить отношения с Украиной. Глава фракции, в свою очередь, сообщил, что встреча Шевченко с Лукашенко — это его личная инициатива, никто его туда официально не делегировал вести какие-либо переговоры, ни фракция, ни Министерство иностранных дел, ни офис президента. Активист Сергей Стерненко написал в Фейсбуке, что это абсурд, потому что Шевченко, цитата, «народный депутат и представляет Украину». И после таких действий Шевченко нужно не только гнать со «Слуги народа», но и лишать мандата, считает Стерненко. Как все же разрешится эта ситуация и будут ли последствия для депутата со стороны украинских властей? Вероятно, будет понятно позже. Поездку Евгения Шевченко обсудят на заседании фракции «Слуга народа» в этот четверг. Об этом сообщила замглавы политсилы Евгения Кравчук. Мы же продолжаем следить за этим. Судья? Дзякуем за гэты каментар. Марына Ступак, наша корэспандэнтка з Кієву, спадарства, і відавочна, што гэта толькі пачатак вялікага скандалу, які разгараецца. А ў Беларусі з'явіліся праблемы не толькі з выплатаю заробкаў, але ўжо і пенсіяў. Тое, што было найбольш стабільным і своечасовым, раптам таксама пахілілася. Шэраг беларускіх пенсіянераў гаворыць аб праблемах з атрыманнем ад дзяржавы належнага. Паводле допісаў людзей, выплаты, якія звычайна рабіліся 17, 18 ці 19 дня кожнага месяца ўсцяж, не на руках. Пазней, чым звычайна ў гэтым месяцы атрымалі грошы некаторыя маці, якія выхоўваюць дзяцей з інваліднасцю, а таксама самыя інваліды. Раней канчатковы тэрмін выплаты пенсіяў быў пазначаны 20-м днём кожнага месяца, але не ўсе маюць іх і сёння. Хаця паводле заканадаўства пенсіі мусяць быць выплачаныя не пазней за 21 дзень. У некаторых банках паведамляюць, што ў красавіку выданне пенсіяў можа зацягнуцца на тыдзень пазней, бо не ўсюды прыйшлі яшчэ нават спісы атрымальнікаў. На сёння найбольш цярпяць кліенты Беларусбанку і БПС Сбербанку. У Міністэрстве працы і сацыяльнай абароны патлумачылі, што сродкі маюць быць прывезеныя за 2 дні і іх выдачы ў красавіку. Асобным пенсіянерам грошы былі пералічаныя ў банкі 20-го за дзень да устаноўленай даты, што выклікала негатыўную рэакцыю, але ў цэлым, паводле ведамства, тэрміны выплат пенсіяў не парушаныя, а гэта ад 5 до 26 дня кожнага месяца. Нібыта не парушана, але чамусьці грошай у некаторых пакуль што няма. Будзем яшчэ сачыць за гэтай справай.
На пару з КДБ і ФСБ Александр Лукашенко прыдумаў гісторыю са сваім забойствам і гомельскім склепам для ягоных сыноў. Гучыць як жарт, але не жартуюць у Вашынгтоне. Напярэдадні былі ўведзеныя санкцыі да 9 беларускіх прадпрыемстваў, а дзяржсакратар ЗША Энтоні Блінкен у сваім твітары напісаў, што з Беларуссю, цытата, нельга весці справы як звычайна, улічваючы абуральныя парушэнні правоў чалавека з боку рэжыму. Мы заклікаем, кажа ён, беларускія ўлады неадкладна і безумоўна вызваліць усіх палітзняволеных і пачаць сапраўдны дыялог пра выбары. А Дзярждэпартамент ЗША выдаў прэс-рэліз, у якім цалкам падтрымаў рашэнне пра размарожванне санкцыяў супраць шэрагу беларускіх прадпрыемстваў. І вось, спадарства, што можна прачытаць у прэс-рэлізе. Улічыўшы імклівае пагаршэнне сітуацыі з правамі чалавека ў Беларусі, ўрад ЗША вырашыў, што далейшае прыпыненне санкцыяў супярэчыць акту аб дэмакратыі ў Беларусі і не адпавядае амерыканскім каштоўнасцям. Давядзецца 9 дзяржаўных прадпрыемстваў, якія трапляюць пад гэтае рашэнне, фінансуюць і падтрымліваюць рэжым Лукашэнкі, узмацняючы рэпрэсіі супраць беларускага народу і адмаўляючы прынцып вяршэнства закона. Злучаныя Штаты заклікаюць улады Беларусі неадкладна і безумоўна вызваліць усіх несправядліва затрыманых або зняволеных. Акрамя таго, мы абавязваемся супрацоўнічаць з міжнароднай супольнасцю, каб прыцягнуць да адказнасці вінаватых у парушэнні правоў чалавека ў Беларусі. Павага да правоў чалавека, вяршэнства права і абавязкаў Беларусі перад АБСЕ застаюцца галоўнымі умовамі дзеля паляпшэння двухбаковых дачыненняў. Такую заяву робіць афіцыйны спадарства Вашынгтон, і у гэтай сітуацыі, канешне, шмат пытанняў. Еўразвяз тым часам рыхтуе 4-ы пакет санкцыяў, і пра гэты пакет санкцыяў і увогуле міжнародную палітыку з афіцыйным Менскам паразмаўляем з Мікалаем Халезіным, які з'яўляецца ініцыятарам санкцыяў. Спадар Мікалай ўжо на сувязі, вітаю вас. Добрый вечер. Спадару Мікалай, Еўразвяз рыхтуе 4-ы пакет санкцыяў. Ці будзе ён больш эфектыўным за папярэдні, бо папярэднім вы былі незадаволеныя? Я хочу сразу поправку внести. 4-й пакет санкций начал готовиться сразу после 3-го пакета. Это ошибка, когда говорят, что вот началась над ним работа. Началась работа очень давно. Просто был целый набор факторов, которые тормозили эту работу. С одной стороны, это инерция Евросоюза. С другой стороны, наложилось очень много событий в мире, которые перекрывали белорусскую повестку. Но в итоге вот на какие-то финальные решения сейчас, в данный момент, мы выходим. Если говорить о США, например, вот которые вспоминали сейчас, то, что проводится, привели сейчас о санкциях в США, то это тоже пакет давным-давно готовился. Более того, уже было потом объявлено о том, что первым пойдет даже не пакет санкций, а отмена старых банов санкций, которые сейчас и произошли. Они произошли досрочно, потому что это должно было произойти 26 на 27 число, но Александр Лукашенко умеет вывести из себя всех и преодолеть даже эту инерцию. Поэтому было введено сейчас. Теперь 45 суток. И тут я тоже спешу наших зрителей успокоить. Многие скажут, опять 1,5 месяца. Нет, это правило. Это мировое правило. Если мы вводим санкции против каких-то структур, то нужно дать возможность партнерам этих структур, которые не запятнали себя ничем плохим, 45 суток на то, чтобы прекратить эти контракты. Все просто. Выполнить свои обязательства, получить то, что они должны получить со своих белорусских партнеров, и закончить эти отношения.
После этого эти отношения прекратятся полностью. Что касается ЕС, да, все финальные апдейты высланы туда, проработаны на сегодняшний день юридическими отделами и будут в ближайшее время приняты. Планировалось на начало мая, но если удачно сложится ситуация, то и до конца апреля их введут. Але мінулым разам атрымалася, што лобінг дзяржаўнай прапаганды дзяржавы вельмі моцна таксама працаваў у кулісах еўрапейскіх структураў. І тады атрымалася, што не ўсіх, і у тым ліку вас не задаволілі гэтыя санкцыі. Ці гэтым разам таксама так можа не атрымацца, бо Владзімір Макей цяпер знаходзіцца ў заходняй Еўропе і актыўна спрабуе апраўдваць дзеянні рэжыму. Владимир Макей может оправдывать все, что угодно. Он может там даже бить чечетку и там стоять на голове, но Владимир Макей на сегодняшний день представляет нелегитимный режим, являясь нелегитимным главой МИД. Владимиром Макеем говорят только по одной причине, что Владимир Макей имеет доступ к Александру Лукашенко и может как-то повлиять на ситуацию. Но не более того, Владимир Макей, как и Александр Лукашенко, является никем на сегодняшний день. И то, что он сейчас находится там в Швейцарии и баражирует там между странами, во-первых, он поехал туда по линии ООН, это мандат, который имеет не Лукашенко и не Макей, а Беларусь. Поэтому, пусть покатается в последние разы. Но у меня нет никаких иллюзий там насчет того, что Евросоюз примет такие санкции, которые положат конец Лукашенко. Нет таких иллюзий. Но в то же время мы провели такую большую работу, разъясняя те принципы, по которым должны происходить санкционные механизмы, что никаких непонятных моментов не осталось. Теперь вопрос только в том, сможет ли Евросоюз преодолеть вот этот пакет интересов разных европейских стран в белорусских контактах и принять волевое решение, политическое решение, не экономическое, я на этом настаиваю. И если они к этому готовы, если их Лукашенко вывел так же, как и американцев, из себя, мы это будем приветствовать, потому что то, что творится сейчас в стране, это абсолютная аномалия, не имеющая аналогов в Европе со времен Второй мировой войны, со времен Третьего рейха. Александр Лукашенко вывеў ужо ўсіх навокал сябе і перадусім беларусаў, але не вывеў хіба толькі Владзіміра Пуціна сябе, да якога ізноў збіраецца. Заўтра Владзімір Пуцін будзе выступаць перад федэральным сабраннем, а паслязаўтра сустракаецца з Александром Лукашэнкам. Ці тут няма нейкіх несупадзенняў? Нет, все происходит в обычной логике. Я вот как раз сейчас нахожусь в одной из европейских стран, где могу отслеживать российские каналы. Эти дни пришлось помониторить немножко, посмотреть, что происходит. И любопытная картинка внезапно стала одним из главных событий. Это желание лишить жизни Александра Лукашенко и его детей. То есть, именно в такой риторике работают сейчас российские СМИ. Причем все вот эти инструменты, пропагандистские инструменты. Да? Но я понимаю, что это. Ну, во-первых, давайте все-таки положим руку на сердце, а Владимир Путин пусть положит там, где оно должно быть. И скажем себе, это покушение из области... то есть Чарли Чаплин просто не дотянул до этого уровня. То есть делать из этого заговор, даже, я не знаю, это совсем неловко. Даже, наверное, покойный Юго Чавес бы промолчал по этому поводу. Но Россия, Кремль начали эту кампанию. Я понимаю, что никакого отношения к реальности это не имеет. Это имеет отношение к манипуляции. Это сделано перед его прилетом в Москву. Естественно, это станет главным предметом разговоров, не покушение, которым и Лукашенко знает, что его не готовилось, и Кремль знает, что он не готовилось, а в торге о том, что ты нам должен за то, что мы поддержали эту версию покушения. И плюс
в компании с Мишустиным, который отработал в Минске, и там пошли свои договоренности, с Путиным второй раунд договоренностей в Сочи, и то, что будет происходить вот на этих днях там, вот мы увидим, кстати сказать, кто за что торговался и кто что получил. Александр Лукашенко таксама анансуе лёсавызначальнае нейкае рашэнне. Што гэта можа азначаць? Гэта галоўнае цяпер пытанне ў многіх, ці не нейкі дэкрэт, які здасць Беларусь. Але хіба так проста Александр Лукашенко не адмовіцца ад улады? Нет, конечно, цена высокая, ему очень не хочется переезжать в другую страну на место жительства и бросать все, что там понастроено и то, что наворовано здесь. Поэтому, конечно, просто так он не уйдет. Но следует понимать, какой бы декрет он не объявил, что бы он ни инициировал, это не имеет ровным счетом никакого значения. То есть, даже если он говорит об объединении государств, о дорожных картах, о чем угодно, на сегодняшний день он не является легитимным главой государства. Это может быть оспорено в судах любых инстанций, любых уровней мировых. Поэтому на сегодняшний день, он может объявить себя царем, он может объявить, что мы входим в Россию одной областью, все что угодно, но это не имеет под собой ничего общего. Более того, еще я думаю, что мы будем изучать этот декрет на предмет того, является ли он, попадает ли он под статью измена государству, да, там, где до высшей меры наказания, но так как ему 66 лет, он не попадает под высшую меру, но до пожизненного в его случае. Поэтому, если мы будем говорить о том, что это была измена Родине, и мы потеряем хотя бы малейшую долю суверенитета, то можно будет говорить о его судебном преследовании уже очень предметно. То бок здаць Беларусь і жыць далей, прабачце, у шакаладзе у Лукашэнкі не надта можа атрымацца пры змене ўлады, але калі да цяперашніх рэаліяў, таксама для кансультацыяў едзе ў Вашынгтон амбасадар Злучаных Штатаў з Расіі, не даюць візу амерыканскай амбасадарцы ў Беларусі. Вось гэты вектар, ці не атрымліваецца, што Лукашенко службамі расійскімі ФСБ і Владимиром Путиным уцягнуты, уласна, у расійска-амерыканскі конфликт? Так и есть. И это было очень неосторожно со стороны Лукашенко, потому что если до поры, ну я не скажу, что до этого года, но где-то еще года два назад, во время каденции Трампа, можно было говорить о том, что американские политики рассматривали как два разных субъекта Россию и Беларусь, то сегодня Лукашенко своими действиями добился того, что его рассматривают в связке с Путиным, и в том числе в контексте агрессии против Украины, и это делает его персоной не просто нерукоподаваемой или нелегитимной, но опасной. И это мировые лидеры мировых держав, как правило, не прощают. Поэтому, и если мы говорим о заявлении, в этом контексте заявлении Тони Блинкена, и то, что были санкции выпущены заранее, то есть не в те сроки, которые планировалось, это говорит о том, что Александр Лукашенко начал игру с огнем, и огонь уже у него на брюках. Вось, уласна кажучы, сёння Александр Лукашенко сустрэўся з дэпутатам Верховнай Рады Яўгенам Шаўчэнкам, які абсалютна ва ўкраінскай палітыцы не займае нейкай вельмі важнай пазіцыі, але тым не менш з партыі «Слуга народу», што важна, і менавіта яму на камеры нагаварыў такіх рэчаў, якія таксама пахнуць скандалам з Кіевам, бо па сутнасці кажа, што ва ўкраінскай вайне вінаваты Кіеў. Вось ці гэта таксама не прывядзе да пагаршэння стасункаў, і навошта гэта Лукашэнку цяпер патрэбна?
Понятно, что в данном случае этот депутат использовался абсолютно как в цирке дрессированная некая зверюшка, то есть ему все равно было с кем разговаривать, потому что очевидно же, что когда глава государства, как он себя считает, провел официальную встречу с депутатом, это вот напоминает старый анекдот, да, когда человек, торгующий семечками на крыльце банка, в Manhattan Chase Bank, говорит, что у него просят взаймы, а он говорит, я не могу дать взаймы, потому что у меня контракт с Manhattan Chase банком. Я не даю взаймы, а он не торгует семечками. То есть, я не знаю, что говорить, из какой бы фракции не принадлежал этот депутат, и о чем бы они ни говорили, и что бы ни объявляли, это все не имеет к реальности ровным счетом никакого значения. Конечно, из этого следует, что Лукашенко хотел его использовать. Зачем? Никакого смысла в этом нет. Никакое значение это не имеет. Потому что любое заявление о том, что вот сказал бы он, сидя у себя в спальне на диване в ночном колпаке, сидя на микрофон, что это Украина начала войну, да, и это бы имело такое же значение, как и он сказал этому депутату. Это ровным счетом. Мы пытаемся иногда шифровать пустоту. Дело в том, что человек, который нелегитимен, который не рукоподаваем в мире, его 99% действий бессмысленны. Потому что они за собой практически ничего не І влекут. на гэтым тэатры абсурду паставім кропку. Мне б, уласна кажучы, хацелася б з вами лепш пра тэатр размаўляць, чым пра гэтыя санкцыі. Спадзяюся, што ўсё гэта хутка закончыцца і будзем размаўляць пра культуру і мастацтва. Дзякуй вам за гэтую размову. Мікалай Халезін быў з намі, спадарства на відэасувязі. А мы пераносімся ў Беларусь. Стартхаб Імагуру спыніць працу ў нашай краіне 30 красавіка, бо Гарызонт адмовіўся арендаваць далей памяшканне, хоць плату ўносілі своечасова і пра будынак клапаціліся. Для мяне гэта такая адна з важных пляцовак у горадзе, якая была адкрытая для ўсіх цікавых, крэатыўных, яскравых ініцыятыў. І, безумоўна, IT-сектор, я думаю, што вялікае значэнне яно для яго мела, таму што вялікая колькасць крэатыўных мерапрыемстваў, абмеркаванняў, хакатонаў праходзіла на гэтай пляцоўцы. Сама атмасфера, яна акрыляла, яна натхняла спрабаваць сябе, яна натхняла падыходзіць да людзей, якія здаваліся недасяжнымі зоркамі на вяршыні сваёй прафесійнай кар'еры і поспеху, і яна натхняла дапамагаць тым, хто толькі рабіў першы крок. Імагуру была такой апошняй пляцоўкай, якая адчыняла свае дзверы для розных ініцыятыў. Там жа і адбываліся сустрэчы каардынацыйнай рады, там жа адбываліся розныя мерапрыемствы, звязаныя з прафсаюзнай дзейнасцю. То бок гэта реально заставалася адна з апошніх пляцовак у горадзе, дзе можна было правесці мерапрыемства, якое зараз уладамі ўспрымаюцца як нешта варожае. Імагуру пачыналася як зярнятка, у якой мала хто верыў, пачыналася на абсалютна пустым, разбураным месцы, але з гэтага вырасла такое пладовае, магутнае дрэва, якое дало мноства пладоў, якое давала тень і пажытак многім людзям. І цяпер з гэтых пладоў ужо нарадзілася новае насенне, і Імагуру жыве, як жыве Беларусь.
Стартап-хаб Імагуру зачыняецца ў Менску. У горадні гаспадарства таксама магчыма зачыняць цэнтр гарадскога жыцця. Выпальваецца зямля вакол самых розных годных ініцыятываў. Ужо цяпер з намі на сувязі заснавальніца стартап-хабу Імагуру Тацяна Марыніч. Добрый вечар. Добрый вечер. Спадарыня Тацяна, «Горизонт» не працягвае з вами дамову на фабрыцы УС-4, хаця маглі б і зарабляць, бо за гэтыя гады зарабілі шмат за гэтую арэнду. Таксама вы адрамантавалі гэтыя памяшканні, але чамусьці вырашылі, што гэта не патрэбна. Хаця з 2013 года вы там былі і не перашкаджалі. Чаму раптам цяпер перашкодзілі? Па-першае, прашу прабачэння, я буду размаўляць па-расейску, на расійскай мове, з захапленнем слухаю Белсат, як вы размаўляеце па-беларуску. Спадзяюся, што у будучыні я таксама буду вельмі добра размаўляць на беларускай мове. Сейчас перейду на русский язык. Вы знаете, мне кажется, что это решение не имеет ничего общего с решением «Горизонта». То есть это не их решение. Я думаю, что это предприятие, которое фактически дышит на ладан. К сожалению, как очень многие государственные предприятия сегодня, часть их бизнеса заключается в том, чтобы сдавать в аренду пустующие площади. Они, в общем-то, по большому счету счастливы были иметь такого арендатора, как Имагуру, потому что, и на самом деле не раз нам об этом говорили, в рабочих отношениях мы это много раз слышали, у нас были рабочие контакты, и они говорили, что, откровенно говоря, благодаря Имагуру они могут выполнять план по аренде помещений, они платят зарплату многим сотрудникам, которые, заводы сейчас так работают, что фактически работники предприятий ходят на работу просто так, да, и этим людям нужно платить зарплату. За счет таких компаний, как мы, они могли, за счет Имагуру, они могли привлекать других арендаторов, потому что всегда козыряли, по большому счету, нами, тем, что Имагуру есть в этом пространстве. Але апроч сродкаў, што вельмі важна для працаўнікоў «Горизонту», канешне ж, і што можа адбіцца на заробках, трэба нагадаць, што Имагуру гэта той стартап, які мае вельмі важных партнёраў. Гэта Google, гэта EPAM, гэта Wargaming, Microsoft. Што гэта азначае? Што мара пра IT-краіну, пра якую казаў Александр Лукашенко, яна ўжо нават не мара ніякая, просто трэба пра гэта забыцца? Конечно, я думаю, что после того, что произошло в августе, после политического кризиса, ни о какой IT-стране речи нет. То есть пока не изменится режим в Беларуси, сюда не привлечь, не притянуть ни за какие, я не знаю, ковришки, льготы налоговые, ни крупные бренды мировые, как Google или любая другая уважающая себя компания в мире, она не пойдет в Беларусь. Это просто испортит репутацию. То есть все, что сегодня происходит в Беларуси, это, к сожалению, такой уход в минусовые градусы в репутационном, в имидже, страновом имидже, в репутации наших компаний. И поэтому, к сожалению, очень многие вынуждены уезжать. Вы знаете, что очень многие IT-специалисты покинули Беларусь. И в том числе стартапы, которым, к сожалению, невозможно ни привлечь инвестиции, находясь в Беларуси, ни просто эффективно работать и развиваться. Тысячы, уласна кажучы, інфарматыкаў з'ехалі ўжо з Беларусі, і шмат тысячаў яшчэ плануе з'ехаць, хто застаўся. І тут галоўнае таксама тое, што страчваем мы і мазгі, якія з'язджаюць, гэта і грошы, якія таксама сыходзяць з краіны і якія неабходныя людзям, але яшчэ нешта большае, бо Имагуру гэта была пляцоўка для таленавітых людзей, для моладзі. Да, на самом деле, конечно, Имагуру — это не пространство, да, и поэтому, наверное,
Очень многие сегодня говорят, что мы потеряли там физически это площади. Да нет, Имагуру, вы правильно сказали, это нечто большее. Это энергетика, это атмосфера, это сообщество, в конце концов, сообщество талантливых людей, которые обязательно будут востребованы в будущей Беларуси. И на самом деле главная миссия Имагуру всегда была как раз дать возможности талантливым людям, молодым людям реализовать себя. Вообще, на самом деле, каждый человек талантлив. И мы это доказывали постоянно, работая с молодежью, с любым человеком, который приходил в Имагуру. Мы каждый раз ему говорили: ты можешь, твоя идея супер хорошая, у нее есть потенциал, тебе нужно работать, и у тебя все получится. Вы знаете, эти слова многие не слышат в Беларуси, даже вот ни в школе, ни в вузе, ни в каких-то других местах. Мы действительно были определенным островком таким другого менталитета. І па гэтаму, спадарыня Тацяна, вашыя словы будуць пачутыя, і вы будзеце вельмі патрэбныя ў новай Беларусі, бо вы можете. Дзякуй вам за гэтую размову. Тацяна Марыніч, заснавальніца стартап-хабу Имагуру, які, на жаль, пакуль што закрываецца ў Беларусі. Святлана Ціхановская дала вялікае інтэрв'ю літоўскаму нацыянальнаму каналу. Праз момант фрагмента я хацеў нагадаць: 57 504, 501 столькі сумарна дзён знаходзяцца за кратамі беларускія палітвязні. Гэта 157 з паловай гадоў, і гэта толькі тыя, хто прызнаны праваабаронцамі палітвязням. Але тых, хто знаходзіцца за кратамі з палітычных прычынаў, значна болей. Памятайма пра кожнага з іх. Сергей Пацасоны, добрага вечара. Да сустрэчы ў эфірах. Я готова руководить страной с сильной командой и с белорусами своими, да. И какой вы себя представляете на этом посту? Вот? Вы знаете, что за эти месяцы вот тяжелой борьбы я не очерствела душой. Для меня все равно понятно, что должна быть политика, политические решения, но мне так важно поговорить с людьми. Я с таким удовольствием общаюсь, вот с белорусами на Zoom-встречах. Мне нужно обмен энергией с человеком, посмотреть в глаза. Вот когда мы ездили на пикеты по городам предвыборные, может, я уже об этом много говорила, потому что вот это для меня важно, когда ты выступаешь, и тебе хочется посмотреть в глаза как можно большему количеству людей, чтобы понять, что мы вместе, что мы, для меня важно, чтобы они увидели, что я на них смотрю, мне важно. То есть вот это вот, чтобы каждый человек понимал, что он важен, что я здесь, на этой сцене или на этом месте только благодаря каждому из вас. Вот это вот ощущение человечности. И для меня, из самых, может быть, ярких людей, как эталон, что ли, может быть, не в управлении страной, но как человек, это принцесса Диана, да, которой не нужна была политика как таковая. Она говорила: я хочу быть королевой сердец. Вот во мне больше человека, чем политика. Поэтому такой бы и хотелось остаться. Потому что политика — это уже больше как работа. А когда ты больше человек, либо баланс какой-то найти. Живи Беларусь, речица, живите вечно!
Его знает вся страна. Он боится звонка. Массандра говорит, встает он рано. Пора прогнать нам таракана. Двадцять 26 гадоў і 274 дні займае прэзідэнцкую пасаду Александр Лукашенко. Сёння ён увайшоў у топ-10 кіраўнікоў краіны, якія найдаўжэй трымаюцца за ўладу. Хто вызваліў Лукашенко месца ў гэтым спісе, распавядзём у аб'ектыве па-беларуску і без цэнзуры. З вами Вольга Старасціна, і мы пачынаем. Беларусы ў Еўропу без візаў. Што яшчэ на Еўранэсце прапанавала Тихановская? І ці прыслухаюцца еўрапейцы? В своей речи я рассказывала о ситуации в Беларуси. Я, в принципе, была, наверное, готова к любому развитию событий. Суд разгледзеў апеляцыю на празмерна мяккі прысуд журналістцы Тутбай. Журналисты – герои в нашей краине. Даць Чаду. Прэзідэнт Чаду элегантна 6-й раз перамог на выбарах і памёр. Спрасціць візавы рэжым або нават цалкам адмяніць візы для беларусаў. Святлана Тихановская заклікала еўразвяз даць такое падтрыманне беларусам, а дэмакратычнай Беларусі пакет макрадапамогі. Прапанова прагучала падчас афіцыйнага адкрыцця 9-й сесіі парламенцкай асамблеі Еўранэст. Гэта адмысловая пляцоўка для эканамічнага і палітычнага ўзаемадзеяння еўразвязу з усходнімі суседзямі, у лік якіх уваходзіць і Беларусь. Але сёлета прадстаўнікоў афіцыйнага Менску там не было. Падрабязней Юлія Цяльпук. Беласнежнай усмешкі кіраўніка беларускай дыпламатыі Уладзіміра Макея сёлета не пабачылі дэлегаты з краінаў удзельніц праграмы ўсходняга партнёрства. Дэлегацыю беларусаў ачоліла народная абранніца Святлана Тихановская. В своей речи я рассказывала о ситуации в Беларуси, о репрессированных, о том, что у нас уже 354 политических заключенных. Эта цифра постоянно растет. Говорили о возможности отмены визового режима для Беларуси для въезда в Евросоюз, а также о студенческих образовательных программах. Святлана акцэнтавала, што грамадзянскай супольнасці Беларусі вельмі патрэбнае падтрыманне краінамі-сябрамі праграмы ўсходняга партнёрства. Міністэрства ж Уладзіміра Макея сёння пачало дзень з публікацыі адказу на санкцыйнае рашэнне адміністрацыі прэзідэнта Джо Байдена, якое заблакавала эканамічную супрацу з Белнафтахімам і прадпрыемствамі-партнёрамі канцэрну. Такія дзеянні недвухсэнсоўна дэманструюць, за якую насамрэч свабодную і незалежную Беларусь гэтак выступае амерыканская адміністрацыя. Са скуры прэч лезе, каб на кім-небудзь прадэманстраваць сваю жорсткасць і псеўдапрынцыповасць. Інтарэсы бізнесу звычайных беларусаў ці амерыканцаў, бяспекі і стабільнасці ў рэгіёне ды свеце ў гэтым працэсе для Вашынгтона не маюць аніякага значэння. Магчыма, неўзабаве МЗС Беларусі тое самае скажа пра аб'яднаную Еўропу. Пасля першых 3 пакетаў санкцыяў супраць Александра Лукашэнкі і яго людзей ідуць выніковыя абмеркаванні 4-го пакету, які абвесцяць днямі. Еўрадэпутаты дапускаюць, што следам за США еўразвяз вырашыцца на больш балючыя для Лукашэнкі эканамічныя і гаспадарчыя абмежаванні. Я не исключаю это. Я знаю, что сейчас в Евросоюзе ведутся переговоры на эту тему. И если это будет считаться целесообразным и нужным, то я думаю, и Евросоюз поступит к примеру Соединенных Штатов и ведет санкции или против предприятий, или против конкретных сфер экономики. Аналітыкі Белсату не раз выказвалі меркаванне, што прывесці рэжым да дыялогу аб вызваленні палітвязняў і прынамсі мараторый на новыя рэпрэсіі могуць толькі сектаральныя санкцыі. Сёння ў Еўропе канчатковых рашэнняў яшчэ няма, але ўжо ёсць разуменне, ціск на афіцыйны Менск трэба ўзмацняць. Я думаю, что надо лучше подготовиться и сделать настоящий пакет, который будет чувствительный тем, которые и продвигают политику Лукашенко практически, да, и меньше, наверное, разговоров и каких-нибудь обещаний, но
четкий, жесткий, я бы сказал, четвертый пакет. К нему мы готовимся, это неизбежно. Паралельна ідзе наладжанне сувязяў з беларусамі, якія прасоўваюць перамены, а таксама пошук спосабу дапамагчы нацыянальным меншасцям у Беларусі, якіх зачапіў беларускі крызіс. Гаворка пра палякаў. Каманда Святланы Ціханаўскай сустрэлася з амбасадарам Польшчы Артурам Міхальскім. Казалі пра высылку дыпламатаў, закрыццё польскай школы і арышты сябраў Саюзу палякаў Анджэя Пачобута ды Анжалікі Борыс. Шукалі, як дапамагчы беларусам, якія ў няволі ці вымушанай міграцыі. А тэлеканал Белсат назвалі адным з найбольш паспяховых проектаў польскага ўраду для Беларусі. Зазіралі і ў будучыню. Галоўная ідэя была дыскусіі, якая роля новай Беларусі магла б быць у рэгіёне. Ці гэта месца сустрэчаў, ці гэта масток паміж усходам і захадам, Беларусь як частка Балта-Чарнаморскага альянсу, ці вось гэтая люблінская квартэта. І зноў жа гэта толькі погляд на перспектыву, пасля больш важных сённяшніх задачаў, галоўная з якіх спыніць рэпрэсіўную машыну. Юлія Цельпук, Белсат. Празмерна мяккі прысуд, як сцвярджала пракуратура, 6 месяцаў зняволення і 100 базавых велічыняў штрафу застанецца ў сіле. Менскі гарадскі суд адмовіўся павялічыць турэмны тэрмін Кацярыне Барысевіч. Апеляцыю пракуратуры пакінулі без задавальнення. А гэта значыць, што праз месяц журналістка Тутбай мае выйсці на волю. Падрабязнасці ў Анастасіі Русецкай. Менскі гарадскі суд разгледзеў апеляцыю на вырак журналістцы Тутбай Кацярыне Барысевіч. Перагляду запатрабавала сталічная пракуратура, бо палічыла прысуд занадта мяккім. Тым не менш, тэрмін зняволення судовая калегія пакінула ранейшым 6 месяцаў. Как минимум мы рады, что апелляционный процесс прокурора не удовлетворен, скажем так. Паседжанне традыцыйна для палітычных справаў апошніх месяцаў прайшло ў закрытым рэжыме. Прысутнічаць у зале суда дазволілі толькі падчас абвяшчэння пастановы. Я, в принципе, была, наверное, готова к любому развитию событий, но, естественно, после этого приговора я испытала некоторое облегчение, как бы это ни звучало парадоксально в этой ситуации. Но мы рады, что хотя бы 19 мая Катя будет на свободе. Кацярына Барысевіч у працэсе брала ўдзел праз відэасувязь. Журналістка цяпер у следчай турме Жодзіна, дзе, магчыма, і застанецца цягам апошняга месяца зняволення, калі яе не адправяць этапам. Этап длится, сам этап только около недели, еще около 3 недель карантин в доме или в колонии. Поэтому я все-таки полагаю, наверное, не будет смысла ее направлять на такой короткий срок. Адвакаты Кацярыны Барысевіч таксама падалі апеляцыйную скаргу. Яны настойваюць, журналістка не вінаватая. Кацярыну Барысевіч затрымалі 19 лістапада за грамадска значны артыкул, які на падставе медычных дакументаў даказваў, што ў крыві забітага Рамана Бандарэнкі не было алкаголю. Пакарала журналістку за нібыта раскрыццё медычнай таямніцы суддзя Святлана Бандарэнка. Этого вообще не должно было быть. То есть изначально ни задержание, ни уголовного дела, ни приговор. Вот, потому что Катя ни в чем не виновата. Беларуская асацыяцыя журналістаў па-ранейшаму асуджае вырак у справе 0 праміля і патрабуе вызваліць Кацярыну Барысевіч і астатніх 11 прадстаўнікоў медыяў, а таксама спыніць пераслед СМІ. Скажыце, а чаму нас затрымліваюць? Можна даведацца? Тым часам арганізацыя «Рэпарцёры без межаў» назвала Беларусь самаю небяспечнаю краінай у Еўропе для працы журналістаў. У сусветным індэксе свабоды прэсы Беларусь апусцілася на 5 радкоў і цяпер займае 158 месца са 180. Крытычна настроеныя журналісты і блогеры зазнаюць пагрозы, гвалт, а таксама арышты. Ёсць выпадкі адключэння інтэрнэту, блакавання галоўных навінавых сайтаў. Друкаваныя СМІ падвяргаюцца цэнзуры, а доступ да інфармацыі абмежаваны. Чаму ўлады ваююць з незалежнаю журналістыкаю? Мы запыталі жыхароў Берасця. Боится потерять свое место тепленькое. Это же проклятый большевизм. Он идет с тех времен, это же бандиты. Пришли бандиты к власти. Ну и что вы хотите? А кого любить наша влада? Может, только себе, нікого. Не поважають ні наші думки, ні наші жадання. Ніхто нічого не поважає, ні вас. А ви говорите правду. Журналісти – герої в нашій країні. І дякую їм велике.
за то, што яны такія героі. Яшчэ адна апеляцыя ў справе пакарання журналістаў за выкананне прафесійнага абавязку адбудзецца ў пятніцу. Але гэтым разам ініцыятарам выступае абарона, а не дзяржаўны абвінаваўца. У Менскім гарадскім судзе разгледзяць скаргу на вырак фрунзенскага суда, які пакараў нашых каляжанак Кацярыну Андрэеву і Дар'ю Чульцову 2 гадамі калоніі кожную за асвятленне акцыі памяці Рамана Бандарэнкі. Анастасія Русецкая, Белсат. 3 новых асобаў прызналі сёння палітычнымі вязнямі. Цяпер у нашай краіне 357 зняволеных паводле палітычных матываў. І чым далей, тым пераслед робіцца ўсё больш жорсткім. Дыяна Радкевіч распавядзе пра выракі мамам непаўнагадовых дзяцей. Маці 3 дзяцей Ганна Сунгурова з Менску атрымала 3 гады хатняй хіміі за ўдзел у пратэсце. Жанчына дапамагала развозіць людзей пасля мітынгаў і пасля выхаду з Акрэсціна. Мы же выходили и говорили свою точку зрения всего лишь. За это судить людей, только в нашей стране, наверное, такое возможно. Ганну затрымалі 25 верасня пасля ператрусу. Тады сканфіскавалі 2 камп'ютары і тэлефон. Да суда жанчыну утрымлівалі ў изолятары. Несправедливо, но я очень довольна, что дочка наконец-то на свободе, а там уже будем решать проблемы по мере их поступления. Яшчэ адной маці 2 непаўнагадовых дзяцей далі 1,5 года хатняй хіміі. Настасію Каламейчынку з горадні абвінавацілі ў нібыта абразе ў сацыяльных сетках прапаршчыка міліцыі Дар'і Бандарчук. Настасія абуралася пад допісам у інстаграме, што амапаўка збіла сталую жанчыну Марыну Палікарпаву. Раней спадарыня Марына атрымала 2 гады хатняй хіміі за нібыта гвалт супраць Дар'і Бандарчук. Яшчэ адзін прысуд за абразу ў соцсетках, 2 гады хатняй хіміі. Дмітрый Чахута з Менску пракаментаваў фота з міліцыянтам Уладзіславам Шукайлам у тэлеграм-чаце карацелі Беларусі словамі «пазыўны дрыжч». Сёння і не без больш жорсткіх выракаў. 3 гады калоніі атрымаў палітычны вязень Александр Геджадзе, які 12 кастрычніка перавёз апоны, з якіх на дарозе ў Менскім жылым комплексе «Каскад» збудавалі барыкады. Абвінавачаны прызнаў, што перавозіў апоны, але на судзе дадаў, што не ведаў, як іх будуць выкарыстоўваць. Працягваецца суд над Ціханам Восіпавым з Менску адразу паводле 3 артыкулаў. Замах на забойства вайскоўцаў, удзел у пратэсце і загадзя лжывы данос. Паводле следства ўначы 10 жніўня хлопец наехаў на 5 вайскоўцаў, пасля ўтапіў аўта і заявіў міліцыю праз гон. Ціхан прызнаў віну толькі ў ілжывым даносе. Пракурор запрасіў 12 гадоў калоніі. Прысуд абвесцяць 26 красавіка. Падсудовыя рэпрэсіі трапляюць і цэлымі сем'ямі. Гэтак муж і жонка Сергей Герашевич і Антаніна Канавалова на лаве падсудных за нібыта рыхтаванне да ўдзелу ў масавых беспарадках. Яны удзельнікі тэлеграм-чату «Армія з народам», як і яшчэ 3 абвінавачаныя. Актывіст народнай грамады Сергей Спарыш, Яўген Прывалаў і былы міліцыянт Сергей Каршуноў. Усім 5 пагражае да 8 гадоў зняволення. Сёння адбылося першае паседжанне. Муж і жонка віны не прызнаюць. Іхніх дзяцей бабуля вывезла за мяжу, каб улады не забралі ў дзіцячы дом. Дыяна Радкевіч, Белсат. 1000 адзінак тэхнікі і вайсковыя караблі ў Чорным моры. Расія працягвае сцягваць свае войскі да межаў з Украінаю. Ці варта чакаць маштабных баявых дзеянняў? І якую ролю ў гэтым можа сыграць Беларусь? Высвятляў Алесь Баразенко. Нормализация ситуации в проблемных точках Украины, прежде всего на Донбассе, зависит только от Украины. Заявіў сёння Александр Лукашенко на сустрэчы з дэпутатам Украінскай Вярхоўнай Рады ад партыі «Слуга народу» Яўгенам Шаўчэнкам. Никто не собирается порабощать один одного, никто не собирается давить один на одного. Политика есть политика, вы понимаете, могут быть разные нюансы. Тым часам расійскія войскі разгарнулі ў Крыме прынамсі 2 палявыя лагеры. Пра гэта сведчаць спадарожнікавыя здымкі, якія аказаліся ў распараджэнні журналістаў нямецкага выдання «Дер Шпігель». Усяго, паводле ацэнак журналістаў, там больш за 1000 адзінак тэхнікі. Хутчэй за ўсё, гэта машыны часткі 58-й арміі, перакінутыя туды з паўночнага Каўказу. Акрамя таго, перамяшчэнне расійскіх войскаў бліжэй да ўкраінскай мяжы зафіксавалі ў Ростовскай, Белгарадскай і Варонежскай вобласцях Расіі. Агульную вайсковую сілу ля мяжы з Украінай ацэньваюць на 100 000 асобаў.
Гэта найбольшае нарошчванне сілаў, якое мы бачылі з 2014 года, што прывяло да парушэння суверэнітэту і тэрытарыяльнай цэласнасці ўкраіны. Яно сапраўды большае, чым у 2014 годзе. Да таго ж Міністэрства абароны Расіі пастанавіла блакаваць з 24 красавіка праход замежных караблёў у некаторых раёнах Чорнага мора і вывела ў мора баявы атрад, нібыта для навучальнай стральбы. І хоць на думку адмыслоўцаў маштабнай наступальнай аперацыі супраць Украіны бліжэйшым часам чакаць не варта, украінскі бок павысіў увагу да сітуацыі каля сваіх межаў, у тым ліку і з Беларуссю. Лукашенко был и остается соучастником Путина в агрессии против Украины. Даже тот факт, что он не развертывает новые российские военные базы, все равно он участвует, Лукашенко участвует в совместных маневрах с российской армией, таким образом создавая угрозу для украинских границ. Пагатоў рэжым Александра Лукашэнкі, які фактычна апынуўся ў міжнароднай ізаляцыі, цяпер як ніколі залежыць ад Расіі. Лукашенко вымушана адмовіцца ад пазіцыі нейтралітэту і стаць на бок Расіі, бо менавіта Расія зараз выступіла ў абарону існага рэжыму. Расія яго падтрымоўвае. Унутрапалітычная сітуацыя у Беларусі дыктуе логіку замежнай палітыкі. І гэтая замежная палітыка не ў нацыянальных інтарэсах Беларусі, яна грунтуецца на інтарэсах існага рэжыму. На 22 красавіка у Александра Лукашэнкі запланаваны візіт у Маскву, дзе адбудзецца чарговы раунд перамоваў пра гэтак званую паглыбленую інтэграцыю. Алесь Баразенка, Белсат. Выйграў прэзідэнцкія выбары і памёр. Прэзідэнт Чаду, які кіраваў краіною больш за 30 гадоў, паводле мясцовага выбаркаму элегантна перамог 6-й раз. За яго аддалі галасы амаль 80% выбарнікаў. Літаральна праз некалькі гадзінаў пасля абвяшчэння гэтых звестак Ідрыс Дэбі пайшоў з жыцця. 68-гадовы Дэбі памёр ад ранення падчас змагання з паўстанцамі. Паводле мясцовых медыяў у краіне стварылі пераходны вайсковы савет, які ўзначаліў сын прэзідэнта Махамад. 4 гады таму Дэбі правёў канстытуцыйную рэформу, якая ўзмацніла ягоныя паўнамоцтвы і абнуліла ранейшыя прэзідэнцкія тэрміны, дазволіўшы яму займаць прэзідэнцкі фатэль да 2033 года. Праваабарончая арганізацыя абвінавачылі прэзідэнта Чаду ў жорсткім здушэнні апазіцыі ды пераследзе іншадумцаў. Сёлета Ідрыс Дэбі чарговы раз атрымаў бліскучую перамогу на выбарах, але да інаўгурацыі не дажыў. Вясна – час для росквіту пратэстаў. Беларусы ў розных кутках нашай краіны выходзяць з бел-чырвона-белую сімволікаю. Наступны сюжэт складаецца з відэа і фота, якія вы нам дасылаеце. Мы паказваем, а вы, калі ласка, не забывайце ставіць пад выданнем аб'ектыву на ютубе лайкі і пісаць каментары. Живи, Беларусь, речица, живите вечно! Усё вызначаюць за нас, ці ўсё ж народ нешта можа. Што ад нас залежыць і на што мы можам уплываць? Пра гэта размова адразу пасля аб'ектыву. Я ж развітваюся. Прыемнага вам вечара ў кампаніі Белсату. Бывайце шчаслівыя.